Вітаю ўсіх слухачоў і гледачоў Еўрарадыё. Гэта наш стрым Еўрарадыё сумесны. Гэта наш сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. У студыі Зміцер Лукашука у нас у гасцях кіраўнік аналітычнага цэнтра Беларусь Security Блог Андрей Паротнікаў. Добрый дзень, спадар Андрей. Добрый дзень. Вяртаемся да тэмы трагедыі у Печах. Спадар Андрей, адразу, як толькі з'явілася гэтая інфармацыя, людзі пачалі патрабаваць і адстаўкі міністра абароны спадара Раўкова, і былі прэтэнзіі да следчага камітэта, але ж калі паглядзець, 10 чалавек ужо затрыманыя, 7 сяржантаў, 1 прапаршчык і 2 афіцэры. Якія могуць быць прэтэнзіі да працы следчага камітэта? Здаецца, робяць усё, што можна. Ну, яны пачалі рабіць все, што можна пасля таго, як справа займела агалоску і шырокі грамадскі розгалас і набыла, ў прынцыпе, такую вядомасць нават у вышэйшых колах улады. Я не ўпэўнены, што яны робяць все тое, што магчыма, таму што, прабачце, а дзе камандзір гэтай трэцяй школы? Чаму ён на свабодзе? Чаму на свабодзе ягоны намеснік па выхаваўчай частцы? Без іх ведама, без іх папусціцельства нічога гэтага не адбывалася б. Я хачу проста нагадаць, што сітуацыя з хутчэй за ўсё забойствам, давайте называць рэчы сваімі імёнамі, Александра Коржыча, гэта не першая дзіўная сітуацыя гэтым годам у Барысаве і ў ваколіцах. Ёсць яшчэ смерць Артёма Бастюка, дзе следчы камітэт, у прынцыпе, з'явілася інтэрв'ю маці Артёма на радыё «Свабода», і з якога вынікае, што асноўнай задачай следства было якраз такі прыхаваць, а не адшукаць і прыцягнуць да адказнасці вінаватых. І я, ведаеце, не ўпэўнены, што гэта толькі памылка і гэта толькі такая выпадковасць, а не частка сістэмы па прыхаванню злачынства ў войску. І тут трэба паглядзець і па астатніх справах, звязаных з смерцю вайсковаслужбоўцаў тэрміновай службы за апошнія гады, каб там не адбылося папроста змовы паміж вышэйшым кіраўніцтвам Мінабароны і следчага камітэту. Давайте вернемся до самага пачатку ўсёй гэтай сітуацыі. Ну, пакуль што з Коржычам. Трагедыя здарылася, як вы прапаноўваеце гэта называць, забойства Коржыча 3 числа. 5 числа следчы камітэт выступае з заявай, што прыкметаў крымінальнага характару не выяўлена. І таму, магчыма, як галоўная версія разглядаецца суіцыд. Як вы лічыце, ці магчыма было не выявіць прыкметаў крымінальнага характару? Ну, давайте просто паглядзім, у якім стане знаходзілася цела Коржыча у той час, у той момант, калі яго знайшлі. Ён быў падвешаны на папругу ад нагавіца, у яго была майка на галаве і звязаныя ногі. Ведаеце, вельмі дзіўнае і вельмі складанае самазабойства. Можна неякі папрасцей. Затое яно вельмі падобнае на імітацыю суіцыда з мэтай схаваць іншае злачынства, менавіта забойства. Наўмыснае ці па неасцярожнасці, гэта ўжо пытанне, якое павінна высветліць следства. Але яны папросту ўзялі найбольш выгодную для Міністэрства абароны версію і высунулі яе ў якасці асноўнай, што вельмі дзіўна. Што тут дзіўнага? Як вы у сабе ўяўляеце, як развівалася сітуацыя? Прыязджаюць следчыя на месца злачынства, ці месца трагедыі, назовём так, і бачаць такую карціну. Тое, што мы даведаліся ўжо толькі 15 кастрычніка пра майку, звязаныя ногі і гэтак далей. Выснову следчага, няўжо ж следчы, я не ведаю, такі непрафесійны? Першы пункт, другі пункт, адразу яму не ведаю хто ці мясцовае кіраўніцтва следчага камітэта, ці кіраўніцтва войскі дало загад змяніць інфармацыю. Па-першае, барысаўскае следства адно з найбольш прафесійных у краіне, бо Барысаў сам ён вельмі складаны з кропкі гледжання крымінальнай сітуацыі. І там у іх, скажем так, вялікая практыка. Адпаведна, прыехаўшы на месца здарэння, старэйшы следчы аператыўнай групы, ён тэлефануе ў дзяжурную частку органаў унутраных спраў і паведамляе аб абставінах, аб тым, што ён бачыць. Гэта адбываецца ў першыя мінуты.
першыя хвіліны. Таму цягам першай гадзіны ў Менску ўжо была бачна карціна на месцы здарэння. Так як гэта тэрыторыя вайсковай часткі, то там, безумоўна, прысутнічаюць і прадстаўнікі камандавання. То бок папярэднія высновы і ідэі следчых яны былі таксама вядомы мясцоваму вайсковаму кіраўніцтву, якое, зразумела, хутчэй за ўсё перадало гэта далей у Менск. А далей я, напрыклад, вельмі проста магу сабе ўявіць сітуацыю, калі дзядзькі з вялікімі зоркамі на пагонах тут у Менску па тэлефоне вырашылі не даваць гэтай справе ход. Што і, ў прынцыпе, яны паспрабавалі зрабіць. І калі б і надалей маўчалі блізкія сваякі Александра Кожыша, то іх бы гэта вельмі добра атрымалася. І гэта мяне проста падштурхоўвае да высновы, што гэта адлажаная схема. Гэта не нейкі выпадак, гэта не нейкі адзінавы выпадак, калі там вось трэба было яго неяк замяць. Гэта схема. Чакайце, ну вот калі ствараўся следчы камітэт, яго выводзілі з-пад Міністэрства ўнутраных спраў. Асноўная тэза была такая, каб следства было незалежнае, каб на яго ніхто не мог уплываць і каб следчыя нармальна рабілі без всякага уціску сваю працу. Атрымліваецца, што дасягнуць гэтай мэты не атрымалася. Дасягнуць гэтай мэты, цяжка сказаць, атрымалася ці не, але ў любым выпадку трэба зразумець, што спробы пахаваць расследаванне злачынства яны заўсёды адбываюцца толькі выключна з ведама, а то і па наўпроставаму загаду кіраўніцтва. Таму мы не ведаем, якія адносіны, якія ўзаемазалежнасці тут паміж вышэйшымі кіраўнікамі Міністэрства абароны і следчага камітэту, хто там каму што вінен, хто якія сімпатыі і сентэнцыі да каго мае. І можна уявіць шмат чаго. У дадзеным выпадку значэнне маюць толькі факты. Факты мы на сённяшні дзень маем наступныя. Ёсць аб'ектыўная карціна на месцы здарэння, якая фактычна выключае суіцыд. Я могу нам просто казаць. І ёсць заявы, афіцыйныя заявы і з боку афіцыйных асобаў Міністэрства абароны, і з боку пасадовых асобаў следчага камітэту аб тым, што тут злачынства няма. А потым праходзіць тыдзень, і там 10 злачынстваў яны выяўляюць. І 10 чалавек арыштавана, і яшчэ стузін звольнена. Так а як так? Я думаю, што вы бачылі тлумачэнне, чаму так адбылося з боку кіраўніка прэс-службы следчага камітэта Сергея Кабаковіча. І тут можна рознае казаць, што, магчыма, яны не маглі казаць нейкія падрабязнасці, таму што ідзе следства. Магчыма, там не хацелі нашкодзіць, там іншыя прычыны, ці разбіраліся, ці там недакладна ведалі. Вы прымаеце любыя тлумачэнні з боку следчага? Таму што тое, што было патлумачана, гэта, прабачце, галімат'я. Як у чалавека ёсць труп, у яго звязаныя ногі, у яго на галаве майка, ён падвешаны на папругу. Якія тут могуць быць суіцыд у якасці асноўнай версіі? У якасці асноўнай версіі павінна быць забойства. А потым уже, калі сапраўды не знаходзяцца пацверджанне гэтай версіі, пераходзіць на суіцыд і нестатутныя адносіны. А тое, што зараз адбываецца, што, маўляў, яны тады не ведалі, не бачылі ўсёй карціны, а зараз, хутчэй за ўсё, дзякуючы грамадскасці і разгалосу, які адбыўся, яны, бачыце, гэту карціну ўжо пабачылі і ўзбудзілі дзесятак крымінальных справаў. Ведаеце, маё такое адчуванне, што гэта дымавая заслона. Гэта проста спроба паказаць, бачыце, вось разабраліся, следства ідзе, арыштавана шмат людзей, шмат крымінальных справаў узбуджана, што вы яшчэ хаціце? Галоўнае, каб на гэтым этапе не прагучала версія забойства. Бо калі версія забойства прагучыць, калі пачнуць капаць і, не дай Божа, атрымаюць пацверджанне, то гэта будзе такі вэрхал, не ўсідзіць не той, што Раўкоў, не ўсідзіць ніхто са следчага камітэта з кіраўніцтва. І яны зараз папросту спрабуюць схаваць падазрэнне аб забойстве салдатаў тэрміновай службы за такой бурлівай кіпучай працы. Выніковай, трэба прызнаць, што выніковай, так. Але
судзячы па ўсім, усё ідзе да таго, што ўсё ж такі будзе прызнана забойства. Пакуль пра гэта афіцыйна не заяўляецца, ну таму што ідзе следства, але ну як мяне ствараецца ўражанне да гэтага ідзе. Чаму вы сумневаецеся, што гэта как бы па гэтым артыкуле канкрэтна будзе справа? А я не сумнеюся, я чакаю канчатковых вынікаў. Я не магу зараз сумнявацца ці не сумнявацца. Зараз застаецца толькі чакаць кваліфікацыі і тых здарэнняў, тых падзеяў, якія адбываліся на тэрыторыі вайсковай частцы ў Печах, дачынення да Александра і іншых салдатаў тэрміновай службы з боку следчага камітэту. Ну, мне падаецца, у нашых беларускіх умовах даволі ну, как бы так смела казаць, што калі прыйдуць да высновы і афіцыйна пацвердзіцца, што гэта забойства, то на сваіх крэслах не ўсядзіць кіраўніцтва ні Міністэрства абароны, ні следчага камітэта. У нас, па-моему, і не такое здаралася. Ну, пераглядзелі, вот, ну так, зараз прызналі, пакаралі забойцаў, і ўсё нармальна, справу выканалі. Ну, па-першае, ёсць яшчэ справа Артёма Бастюка, таксама вельмі дзіўная, дзе такое вельмі дзіўнае самазабойства, прычым нават незразумела, як яно было здзейснена. Ёсць толькі факт, што чалавек не жывы. Па-другое, трэба разумець, што ў нас, у прынцыпе, хто ўсідзіць, а хто не залежыць ад аднаго чалавека, ад Александра Лукашэнкі. Ён вельмі цікавіцца ўсімі пытаннямі, якія тычацца бяспекі, абароны і гэтак далей. Ён шмат працуе з гэтымі дакументамі, ён збольшага інфармаваны. І той факт, што праз свайго прэсавага сакратара ён наўпроста звярнуўся да сваякоў, загінуўшага салдата. Гэта сведчыць аб тым, што Лукашенко ўспрыняў гэтую справу блізка да сэрца. І я думаю, што калі высветліцца тое, што там сапраўды быў не проста нейкі крымінал, а не статутныя адносіны, а быў факт забойства, ну, мала не пакажацца нікому. Як вы лічыце, да гэтай сітуацыі ці прымяняльны артыкул 405 Крымінальнага кодекса Рэспублікі Беларусь, ён называецца «Укрывательство преступлений», то есть схаванне злачынстваў. Ці можна да следчага камітэта ці там каго-небудзь з Міністэрства абароны прымяніць гэты артыкул у дадзенай сітуацыі? У дадзенай сітуацыі трэба правесці прынцыповую праверку, якую павінен праводзіць адназначна не следчы камітэт і не Міністэрства абароны. А хто? Ёсць пракуратура, ёсць камітэт дзяржаўнай бяспекі ў нас. Вось у камітэта дзяржаўнай бяспекі ёсць свой невялікі следчы апарат, хай займуцца. Ёсць аператыўны апарат, хай падымуць тэлефонныя перамовы, паглядзяць, хто каму тэлефанаваў. У іх ёсць метады даведацца рэальную сітуацыю і устанавіць рэальныя абставіны таго, што здарылася. Ўжо пасля гэта і рабіць нейкія высновы па кваліфікацыі згодна з крымінальным кодэксам ці па адсутнасці складу злачынства. Але павінна быць праведзена праверка. Спадар Андрэй, вот чыста такое можа быць агульнае пытанне, але цікава ваша меркаванне. Пра нестатутныя адносіны, ці, прасцей кажучы, дзедаўшчыну ў войску, як савецкім, так і беларускім, вядома даўно, што яна існуе. Пра тое, што Печы – гэта такая канцэнтрацыя гэтай дзедаўшчыны, і кажуць таксама вельмі даўно. Колькі яны існуюць... Ну, легенда, так, гэта легендарная частка. Печамі і дзедаўшчынай там палохаюць усіх. І здараліся трагедыі там давядзенне да суіцыду і гэтак далей, і там можа быць там іншыя праблемы, таксама не адзін раз. Чаму толькі зараз вось грамадства так узбудзілася? Чаму толькі зараз такая пільная ўвага да гэтай праблемы? Відавочная несправядлівасць, нелюдскасць паводзінаў з боку Міністэрства абароны, з боку чыноўнікаў у пагонах. Просто грамадства стамілася ад гэтай несправядлівасці і таго, што, ну вось, так бы мовіць, чалавек нішто, а пасада ўсё. І гэта проста выпадковы выбух, які, ну вось так супала насамрэч. Проста так супала, і у гэтых людзей, якія прызвычаліся да такога, ведаеце, як бы мовіць, ну не нахабнага, а, як сказаць,
высокамернага там стаўлення да простых людзей у іх не спрацавала гэтым разам, не атрымалася ў іх, дзякуючы гэтым людзям. Бо гэтыя людзі ўсведамілі, што яны падаткаплацельшчыкі, што яны утрымоўваюць гэтых генералаў, палкоўнікаў і гэтак далей, і што яны не павінны за свае деньги, за свае грошы атрымоўваць з беларускага войска, беларускіх жаўнераў трунах у мірны час. Навіны жывуць некалькі гадзінаў. Шакуючыя навіны некалькі дзён. Ці няма такой небяспекі, што стаміцца грамадства быць на такім актыўным уздыме і так вот просто забудзецца гэта ўсё, ну можа не забудзецца, але пар крыху ўжо там выпусціла грамадства, крыху сцішыцца, не столькі ўвагі будуць надаваць гэтай сітуацыі, і адпаведна органы ўсе астатнія таксама как бы спусцяць, ну как бы не так ужо актыўна будуць працаваць, і да таго вот пра што вы кажаце, так і не дойдзе. Ну да гэта па-першае разлік зараз і ставіцца. З аднаго боку гэта тое, што ну людзі праз колькі дзён яны пачнуць, іхняя ўвага будзе адцягнута іншымі праблемамі, іншымі пытаннямі, і гэтае пытанне яно ўжо сыдзе з такіх першых палосаў газетных ці сродкаў масавай інфармацыі, а з іншага боку яны пакажуць, ну вось ведаеце, глядзіце, колькі людзей арыштавана, колькі людзей прыцягнута да адказнасці, і тэрміны максімальныя будуць. То бок, маўляў, справядлівасць зараз перамагла, ісціна ўсталявана, зло пакарана. Таму на гэта разлікі ёсць, ну але у нас ёсць, умоўна кажучы, скажем так, грамадскія арганізацыі ці грамадскія актывісты, якія прынялі гэтую сітуацыю на свой асабісты рахунак, які не маюць намеру спускаць гэта з рук і выпускаць з-пад кантролю. Ну, у нас ёсць галоўны чалавек у дзяржаве, які, як я сказаў, вельмі уважліва адсочвае. І я думаю, што ён адсочвае не толькі за афіцыйнымі паведамленнямі следства, але і за тым, што пішуць сродкі масавай інфармацыі, за тым, што пішуць у інтэрнэце. Я абсалютна ўпэўнены, што і сённяшняя размова у сціслым выглядзе будзе пакладзена яму на стол. Таму што вы параіце галоўнакамандуючаму, якія рашэнні можа быць прымаць, паслухаўшы нашу размову і атрымаўшы там, скажем, даклады ад кіраўніка следчага камітэта, ад міністра абароны, можа яшчэ там ад дзяржбяспекі таксама якая-небудзь паперка прыйдзе. А ваша парада, вот як ставіцца да атрыманага і якую лінію трымаць у этой сітуацыі? Ну, трэба трымаць вельмі простую лінію, што тое, што адбылося, яно не павінна паўтарыцца. А дзеля гэтага трэба правесці рэформу і умоваў тэрміновай службы, і стварыць умовы, пры якіх жаўнер тэрміновай службы ён бы захоўваў і свае грамадзянскія правы, і не выпадаў бы з цывільнага жыцця, каб казарма не пераўтваралася ў турэмны барак з аднаго боку. З іншага боку, вельмі важна зараз прыняць захады, якія садзейнічалі б аднаўленню даверу з боку грамадскасці да міністэрства абароны і беларускага войска. Бо мы жывем вельмі неспакойны час, у рэгіёне адбываецца тое, што адбываецца, і для дзяржавы вельмі важна мець такі аўтарытэтны і карыстаючыся павагай і падтрымкай грамадства інстытут як войска. А на сённяшні дзень гэтую павагу і аўтарытэт можна аднавіць, скажем так, немагчыма аднавіць, не змяніўшы кіраўніцтва міністэрства абароны. Бо тыя людзі, якія хлусілі, якія спрабавалі схаваць, якія з пагардай ставіліся да людзей, якія проста трусліва спрабавалі закрыць рот незадаволеным, яны дыскрэдытуюць і войска, і сам статус афіцэра, і ну, яны фактычна паказваюць сваю прафесійную непрыдатнасць, і трэба мяняць на іншых. Вы не один раз сказали про тое, што ўсё ж таки кіраўніцтва, вышэйшае кіраўніцтва міністэрства абароны ў дадзенай сітуацыі варта мяняць. Пісалі пра гэта на сваёй старонцы ў сацыяльных сетках. У той жа час мы бачым нават 5 фактаў, чаму не трэба мяняць міністра абароны Раўкова, якія тут разышліся. Я днямі размаўляў з былым міністрам абароны
Паўлам Казлоўскім, які таксама сцвярджаў, што нягледзячы на тое, што павінны біць у званы і расказваць пра ўсе факты дзедаўшчыны ў войску, міністру Раўкову у дадзенай сітуацыі сыходзіць у адстаўку, гэта глупства. Вот дакладныя яго словы. Вы сцвярджаеце іншае. Чаму? Глупства і безадказнасць і шкодніцтва працягваць займаць гэтую пасаду пасля таго, што адбылося. Я хочу нагадаць, што міністр Раўкоў апусціўся са свайго генеральскага алімпа да таго, каб папросту выказаць словы спачування толькі на 15-й суткі пасля таго, як здарылася трагедыя. На 3 дні пазней за Александра Лукашэнку. І як ён гэта зрабіў? Нейкія фармальныя сухія 3 радкі праз Белта? Як сабе паводзіла кіраўніцтва і камандаванне 72-го навучальнага цэнтра аб'яднанага падчас пахаванняў Александра Коржыша? Яны проста схаваліся ад людзей за спінамі міліцыянтаў. Так прабачце, што гэта за людзі, што гэта за афіцэры, якія хаваюцца за нейшымі спінамі. Таму, канешне, гэта полная дыскрэдытацыя канкрэтных пасадоўцаў. То бок трэба разумець, што калі мы кажам аб неабходнасці змены кіраўніцтва, мы не кажам аб усіх, мы кажам там чалавекі 3 іх максімум, якія павінны сысці. Міністр абароны, той чалавек, які адказвае за ідэалагічную і выхаваўчую працу Міністэрства абароны, і прэсавы сакратар, які распаўсюджваў хлусню. То вось гэта і 3 асобы. Адносна словаў Казлоўскага, ну, ведаеце, войска гэта такая замкнёная структура, напаўкаставая. Яны лічаць, што ніхто не мае права ўмешвацца і даваць нейкія парады і ці нешта патрабаваць ад іх. Бо яны разумныя, прыгожыя і шыхтом ходзяць, а вы ўсе цывільныя дурні, тут і нічога не разумееце. Таму я б не стаў у прынцыпе слухаць таго, што кажуць, скажем так, кадравыя генералы, бо гэта памылковае адчуванне карпаратыўнасці, якое насамрэч толькі дыскрэдытуе войска, а трэба сыходзіць са здаровага сэнсу і палітычнай мэтазгоднасці і, прабачце, элементарнай маральнасці. У нас, згодна з заканадаўствам, дарэчы, міністр абароны асабіста і наўпростава адказвае за стан беларускага войска. І калі там адбываюцца такія рэчы, гэта значыць, што са станам войска ў нас, мякка кажучы, ўсё не бліскуча. Ваша парада кіраўніку дзяржавы давесці справу да канца ў тым сэнсе, што каб войска змянілася, умовы змяніліся, каб не было дзедаўшчыны. І тут 2 моманта. Вот з кім я не размаўляў, усе кажуць, ківаючы нават на армію ЗША, што пазбавіцца дзедаўшчыны абсалютна немагчыма. Можна звесці да мінімума, але пазбавіцца яе немагчыма. Як вы лічыце, ёсць такія магчымасці ці няма? Ну, давайте не будем перабіваць другім пытаннем. Вот тут... Ну, заўсёды будуць нейкія эксцэсы, таму што трэба разумець, што гэта ўсё ж такі замкнутае такі асяродак, і там могуць адбывацца нейкія даволі дзіўныя рэчы. Але нешта я не чуў тое, каб у арміі ЗША, напрыклад, у жаўнераў адбіралі грошы сержанты. Вось пра такое я неяк не чуў. Нешта я не чуў, каб іх збівалі і там прымушалі выконваць нейкія абразлівыя абавязкі ці працаваць на карысць сержантаў. Ну, не было такога, прынамсі, за апошнія часы. Таму, канешне, нейкія дзіўныя дзівацтвы там будуць весь час адбывацца, ну, таму што гэта просто такі своеасаблівы асяродак. Але тое, што гэтыя дзівацтвы не будуць ствараць пагрозу для жыцця і здароўя канкрэтных вайсковаслужбоўцаў, ну, гэтага дабіцца можна. Ёсць досвед Эстонії, дарэчы, якая стварыла войска, якое камплектуецца па змешанай сістэмы, то бок па кантракту і па прызыву, але пры гэтым там дзедаўшчыны няма. Яны перамаглі гэты савок за 2 гады. Пры тым, што перамаглі яго савецкія палкоўнікі. Было б жаданне. Ну і другое. Усе, з кім я не гаварыў, кажуць, што да, хоць армія гэта такая замкнёная, як вы сказалі, такі асяродак, але армія ўсё ж такі не можа быць цалкам адарваная ад грамадства. І тое, што адбываецца ў грамадстве, яно волей-неволей, але пераносіцца часткова ці, а можа, наадварот, нават толькі горшыя праявы гэтага грамадства пераносяцца ў войска, і тая ж самая дзедаўшчына, гэта
тое, як грамадства выхавала гэтых новабранцаў, гэтых маладых людзей. Тое, што яны, як яны жылі на вуліцах, так бы мовіць, у сваіх моладзевых суполках, з тым яны прыйшлі ў войска, перанеслі яго туды. Можа быць, з грамадства трэба пачынаць, а не з арміі? Трэба пачынаць з культуры і выхавання насамрэч, бо праблема ў тым, што наша моладзь яна вельмі некрытычна ўспрымае нейкія рэчы і падзеі. Бо насамрэч дзедаўшчына гэта хутчэй субкультурная з'ява. Я магу расказаць проста ўласны досвед. У мяне год таму дэмабілізаваўся сын стрыечнага брату, які, дарэчы, служыў в 361 базе аховы цэнтральных органаў дзяржаўнага кіравання, то бок тут у Менску частка, якая непасрэдна падпарадковваецца Міністэрству абароны Беларусі, там была дзедаўшчына. У тым ліку там і з грашыма нейкія дзіўныя рэчы адбываліся. І калі ён пачаў скардзіцца, я ему кажу, ну, давай зробім па закону. І тут будзе новае камандаванне часткі, і праз гадзіну тут будзе і следчы камітэт, і КДБ, і усе, хто павінен быць. Ён сказаў, ай не, я лепш пару месяцаў патрываю, потым будзе лягчэй. То бок трэба зразумець, што дзедаўшына гэта не сацыяльная, гэта ўжо субкультурная з'ява. І ейнае існаванне падтрымліваецца трымя крыніцамі, ці там, скажем так, трымя такімі апірышамі. Першае, гэта самі жаўнеры тэрміновай службы, якія ўсю гэтую лухту трываюць, а потым, калі пераходзяць на іншы, становяцца ўжо больш старэйшага тэрміну службы, якія самі ў гэтым удзельнічаюць нам прост. Другое, гэта бацькі, якія маўчаць. І трэці момант, гэта афіцэры, якім усё па барабану. Там, дзе афіцэрам не па барабану, там, дзе яны выконваюць свае абавязкі належным чынам, там, дзе нармальна працуе контрвыведка вайсковая, там такога няма. Так, там ёсць свой ідыятызм, там ёсць ідыёцкія розныя, там, ведаеце, заведёнкі, типа пахавання бычка, там, і іншае. Але, прынамсі, глумленне здзекаў фізічных, маральных з людзей, адбору грошаў і гэтак далей, ну такога ж не было. А чаму у нашым войску афіцэрам гэтая з'ява па барабане? Чаму пакуль адзін чалавек не дасць указ, то воз з месца не зрушыцца? Вельмі проста, таму што ўсе 23 гады кіравання Александра Лукашэнкі войска не было ў першых шэрагах дзяржаўных прыярытэтаў, што б там не казалі, дастаткова паглядзець на вайсковы бюджэт. У нулевыя гады, калі эканоміка расла вельмі шпарка, то заробак лейтэнанта складаў, напрыклад, 400-500 $, а заробак грузчыкаў еўраопці 700. І на выхадзе мы атрымалі сітуацыю люмпенізацыі не толькі войска, але ўсіх сілавых структур, усіх, у тым ліку і спецслужб. Мы атрымалі прыток людзей з 120-150 баламі ў вайсковую акадэмію, якія функцыянальна безграмотныя, функцыянальна непісьменныя, якія фактычна вельмі часта туды шлі тыя, каго не ўзялі ў еўраоп, прабачце. Грузчыкам, так, элітай. І мы атрымалі тое, што мы атрымалі. І зараз трэба, канешне, вельмі уважліва паглядзець, хто паступае, хто ў нас атрымоўвае афіцэрскія пагоны. Як мне сказаў адзін палкоўнік з вялікім досведам службы, нашы лейтэнанты не гатовы ісці ў казармы. Калі яны не гатовы ісці ў казармы, то чаму іх на плячох афіцэрскія пагоны? Давайте зробім іх прапаршчыкамі. Хай у нас вайсковая акадэмія, будзе не акадэмія вайсковым коледжам і выпускае прапаршчыкаў. А калі яны будуць гатовыя, каб браць на сабе адказнасць, вось тады пройдуць годзік перападрыхтоўкі, атрымаюць афіцэрскія пагоны. А зараз гэта проста спроба, ведаеце, з'ехаць з тэмы і сказаць, што ой, у нас грамадства хворае, ой, у нас тое, не тое. Ну, грамадства у нас тое, якое ёсць. Іншага ў нас няма. Але гэта не адмяняе патрэбы мяняць сітуацыі. І сітуацыю можна, яшчэ раз я кажу, сітуацыю можна змяніць, і можна змяніць вельмі хутка. Ну вот як яе змяніць? Я, напрыклад, чытаю каменты ў сацыяльных сетках, успаміны тых, хто некалі паступаў у вайсковыя вучэльні, і якія кажуць, што вось у нас у нашыя часы, ну, хутчэй за ўсё гэта яшчэ там, скажем так, канец існавання Савецкага Саюза, конкурс на месца быў 30-40 чалавек. А зараз 1 і 2 чалавека ў лепшым выпадку вот у беларускія. І самы вялікі конкурс некалькі гадоў быў, здагадайцеся, на якую спецыяльнасць. Ідэалагічная праца.
Што трэба зрабіць, як хутка можна змяніць сітуацыю, каб сапраўды ішлі лепшыя, імкнуліся ісці, каб былі конкурсы, хай не 30 чалавек на месца, але хаця бы там 5-7 чалавек. А калі мы кажам пра сістэму вайсковай адукацыі, то тут, канешне, хутка яе зменіць немагчыма. Я ўсё ж такі кажу пра ўмовы праходжання тэрміновай службы. З вайсковай адукацыяй тут все вельмі складана, але трэба папросту зразумець вельмі простую рэч, што афіцэр гэта штучны тавар. І што і адпаведны падыход і да адбору, і да ўтрымання афіцэрскіх кадраў, ну, ён павінен быць адпаведны. А што тычыцца паляпшэння ўмоваў праходжання службы, ну, ёсць жа вельмі простыя рэчы, ёсць проста рэчы, якія на паверхні ляжаць. Ну, давайте дазволім салдатам карыстацца мабільнымі тэлефонамі. Зразумела, нельга карыстацца смартфонамі, бо там ёсць шмат функцый, скажем так, якія могуць выкарыстоўвацца для здыма інфармацыі ці атрымання непажаданага. Але ёсць нам ну, простыя такія званілкі. Чаму б, напрыклад, не дазволіць імі карыстацца там з 21 до 21:30 кожны дзень салдатам тэрміновай службы, каб яны маглі патэлефанаваць дадому. Давайте дазволім салдатам праводзіць вольны час у выходныя не на тэрыторыі часткі, а па-за часткай. Хай едуць дадому, хай едуць госці з сябрамі. Завяршаючы праграму, яшчэ такое вось пытанне. Ўсё ж такі, вы пішаце на сваёй старонцы, што наколькі можна быць упэўненым, што спроба замяць справа аб смерці Коржыча гэта збой сістэмы, памылка, а не норма паводзінаў у падобных сітуацыях з боку Мінабароны і з боку СК. Ўсё ж такі, вот вы зараз да якой высновы прыходзіце? Гэта збой сістэмы ці норма? Зыходзячы з той гістэрыі, якая распачалася ў Міністэрстве абароны, гэта сістэма, гэта маё прыватнае меркаванне. Сістэму гэтую можна паламаць? Можна. Шмат намаганняў для этого спатрэбіцца, і чыя воля гэта можа зрабіць? На жаль, дзеля гэтага патрэбна воля аднаго чалавека, Александра Лукашэнкі. Калі будзе каманда ФАС, гэта ўсё будзе зроблена вельмі хутка за некалькі месяцаў. Як толькі з'явілася інфармацыя пра наш эфір, я зразумеў, што яго гэтую інфармацыю пабачылі ў следчым камітэце. Я прапанаваў кіраўніку прэс-службы следчага камітэта далучыцца да нашай размовы. На жаль, у яго, па яго словах, не атрымалася сёння прыйсці, але маё запрашэнне застаецца ў сіле. Я прапановваю прадстаўніку следчага камітэта наведаць нашу студыю і со сваімі аргументамі паспрабаваць разбіць аргументы спадара Андрэя Паротнікава. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё Е-прамова. У студыі працаваў Зміцер Лукашук. У нас у гасцях быў кіраўнік аналітычнага цэнтра Беларусь Security Блог Андрэй Паротнікаў. Мы казалі пра, назовем это пакуль, памылкамі з працы следчага камітэта і увогуле чаго чакаць. Вельмі падазронымі памылкамі. Дзякуй вялікі, не сыходзьце, праз 1,5 гадзіны, калі нічога не памяняецца, у нас в эфіры будзе дэпутат палаты прадстаўнікоў Ганна Канапацкая. Пагаворым, што ж на сёння з яе ініцыятывай наперад Беларусь.